Вітаю тых, хто наўмысна ці выпадкова апынуўся побач у момант, калі наша каманда ўжо выпраўляецца ў дарогу. Наперадзе доўгія пераезды па акрэсленых маршрутах. Доўгія, таму што сёння мы вырашылі заехаць у памежныя тэрыторыі. Многія вёскі, якіх былі адселеныя падчас аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Але, нягледзячы ні на што, там здолелі захаваць досыць багата каштоўных рэчаў. Выпраўляемся ў фальклорную экспедыцыю за нумарам 462. Рушым наперад у мінулае ўскрайку Гомельскай вобласці. Ой, поля, мои поля, вы широкие поля, як на вас на полях, де врожаю нема. Только выросла одна кучеравая верба, як под той под вербой солдат битый лежал. Ён убит и не убит, весь пораненный, в головах у яго хрест дубовый лежал. Досыць вялікую адлегласць пакінулі мы за плячыма. Праехалі 323 кіламетры, каб апынуцца ў старым сяле, што ў Веткаўскім раёне. Усё для таго, каб убачыць мясцовы унікальны абрад карагод сена, ды паслухаць, якую песенную спадчыну здолелі захаваць у тутэйшай мясцовасці. Гэта наперадзе, а ўжо зараз будзем знаёміцца з тымі, хто цяпер у студыі гуказапісу гатовы распачаць працу па наданні новага аздаблення даўнішняй народнай песні. Сёння там шчыруюць кампазітар Сяргей Сухамлін і спявак Альберт Скараход. Альберт, Сяржук, вітаю вас. Вітаю, Аксана, вітаю ўсіх, хто чакаў і дачакаўся праграму «Наперад у мінулае». Не кожны з вас ведае, як магчыма займацца двумя рэчамі адразу. Але ёсць чалавек, у якога гэта атрымліваецца лёгка. Хто такі, зараз даведаемся. Традыцыйна ж не толькі паслухаем, але і ўсё-ўсё ўбачым на свае вочы. Наперад, сябры. Альберт, добрый день. Рад видеть тебя вновь в нашей студии. В студии программы «Наперад у мінулае», которая дарит артистам народные хиты. Вот и тебе достался такой так называемая рекрутская песня. Есть у тебя какие-то мысли по поводу того, как ее сделать? Ну, во-первых, мне очень интересна эта песня тем, что она своеобразная, необычная. И единственное, что мне захотелось сделать ее потом где-то попозже, чуть побыстрее. А, речь идет о смене ритма, Ритма, в песне, ритма. Да? Да. По форме, как музыкальному стилю. Как ты ее представляешь? Современные звуки, наверное, чтобы эта песня слушалась. Ну, такая барабанно-басовая. Ну, а уже в быстрой части, чтобы, наверное, уже какие-то были клавишные, динамичные какие-то переходы. Вот таким образом. Альберт Скараход, спявак, спартсмен, кампазітар, майстар спорту міжнароднага класа, рэкардсмен кнігі рэкордаў Гіннеса за пяціхвіліннае выкананне песні, стоячы на галаве, капітан футбольнай каманды зорак эстрады, тэатра і кіно Арт Старс. Мы на сено идем, мы на новое. Ой, люли, мы на новое. Мы на ханочки, на королевые. Ой, люли, на королевые. А под ганями люди говорят, ой, люли, люди говорят. Люди говорят, выговаривают, ой, люли, Сяло ў Веткаўскім раёне раскрывае нам таямніцы сваёй гісторыі. Узгадкі пра паселішча датуюцца 16 стагоддзям. Тады яно ўваходзіла ў Рэчыцкі павет Гомельскага стараства Вялікага Княства Літоўскага. Паводле інвентару 1640 года тут налічвалася 10 дымоў, 11 коней і 13 валоў. Людзей чамусьці не палічылі. У 1709 годзе веткаўскія стараверы аказалі адчувальны супраціў войскам Карла XII, за што атрымалі падзяку ад Пятра I. Ой, у лузе пры даліне расцвіла каліна, там дзяўчына ваду брала, сама чарнабрыва, там дзяўчына ваду брала, сама чарнабрыва. Я набрала, брала, выбірала, адна дачка ў маці была, да й таго мала. Адна дачка ў маці была, да й таго мала. Бацька добры, а маці ліхая, не пускае пагуляць, кажа: маладая, не пускае пагуляць, кажа: маладая. Традыцыйна на пэўны час вяртаемся са Старога Сяла Веткаўскага раёна ў Мінск. Цяпер, што тычыцца абрада карагод сена, то захаваўся ён толькі ў гэтай вёсцы і ладзіцца на другі дзень пасля Вялікадня. Скіравана дзея на тое, каб добрым сёлета сена ўрадзіла. Зазвычай калісьці дзяліліся на два гурты. Адзін ішоў на Вялікдзень, другі на Канаплёўку. Бытуе сярод сялянаў меркаванне: чыя група большая, у таго і сена будзе лепшым. А вось якія настроі пануюць у студыі гуказапісу, даведаемся разам. Завітаем да кампазітара Сяргея Сухамліна і спевака Альберта Скарахода. Ой, поля, мои поля, вы широкие поля, як на вас на полях, ды ураджаю няма. Хорошо. Алик, ну, я не знаю, мне кажется, вот песня, она такая достаточно пронзительная, и мне показалось, что у тебя такое небольшое несмыкание, или это специально ты так? Нет, ну это не несмыкание, это я, наверное, так специально пою, да. Хорошо, получается очень чувственно. Это как раз то, что нужно. Но мы сейчас поэкспериментируем дальше с темпом, поэкспериментируем, может быть, дальше еще с модуляцией. Как ты думаешь? Ну, будет класс. Что происходит в музыке у тебя? Давай коснемся вот этой твоей ипостаси. Ну, в музыке уже в этом году набежало 35 лет моей творческой деятельности, ну, быстро, да, и как бы продолжаю творить, сочинять, вот, выступаю, где приглашают. Но самое главное, наверное, это моя любимая команда, которая в этом году исполняется вот осенью 27 лет. Это футбольная команда звезд белорусской эстрады «Арт Старс». И, кстати, и футбольную песню я тоже написал для команды. Давай попробуем, поэкспериментируем сейчас с темпом. И, может быть, попрыгаем там со ступеньки на ступеньки по тональности с куплета на куплет, окей? Окей. Мы на сено идем, мы на новое. Ой, ли, ой, люли, мы на новое. Ты ляти страла, ты удой сяла. Ой, ли, ой, люли, ты удой сяла. Ты умистрала, Па тым молайцу некаму плакаць, ой лі, ой, лёлі, некаму плакаць. Мамка старая, сястра малая, ой лі, ой, лёлі, сястра малая. Сястра малая, дзевкі дробныя, ой лі, ой, лёлі, дзевкі дробныя. Працягваем паглыбляцца ў мінулае вёскі Старое Сяло, што ў Веткаўскім раёне. Захаваліся звесткі, што ў 1785 годзе гэта былі ўладанні пана Халецкага. На Сожы, да якога тут крыху больш за кіламетр, меўся паром, які перавозіў да 400 пудоў. Ужо ў другой палове 19 стагоддзя тут пабудавалі царкву, адкрылі школу граматы. Меліся хлебазапасны магазін, цагельня, вінная лаўка ды карчма. А вёска разраслася на 389 двароў, дзе жыло па 2000 сялянаў. Дарэчы, Старое Сяло — малая радзіма слыннай мастачкі Зоі Ліцвінавай. В огороде верба росла, в огороде верба росла, там гуляла девка красна, я на красношей красива, я на краснощей красива, я едуля несчастлива, я едуля несчастлива, я едуля несчастлива, няма таго, што любіла, няма яго ще не будзе, няма яго ще не будзе, разлучили злые люди. Я мушу ізноўку зрабіць крок з мінулага ў сапраўднасць, з вёскі Старое Сяло, што ў Веткаўскім раёне, у сталічную студыю. Мы абавязкова туды вернемся, бо варта паглядзець, якія рытуальныя дзеі і навошта праводзяць удзельнікі народнага фальклорнага калектыву «Рэчанька» з такой карыснай раслінай, як хрэн. А пакуль, як павялося, аддамо належнае творцам у студыі гуказапісу, паназіраем, якія рытуалы выкарыстоўваюць у таямнічым працэсе адраджэння народнай песні кампазітар Сяргей Сухамлін і спявак ды спартсмен Альберт Скараход. Толькі вырасла адна кучаравая вярба, як пад той, пад вярбой салдат убіты ляжаў. Ну что ж, весьма неплохо у нас удался этот эксперимент. Ну и сейчас давай все-таки поговорим о спорте. Как ты делишь свое время между музыкой и спортом? Пополам, либо что-то занимает больше? Я изначально уже создал себя из своего спортивно- творческого имиджа и вносил я элементы акробатики, пластики, брейк-данса. Это было раньше. Ну а сейчас я просто поддерживаю свою форму. Понятно, хорошо, спасибо большое. А нас ждет окончание нашей песни. И давай, наверное, замедлимся и сделаем такой медленный финал, в котором песня будет Уходить в свою вот такую пространную историю, которая повторялась на протяжении многих веков, окей? Ой, хрен ты мой хрен, садовой, яровой, иль не я ж тебе садил, иль не я ж поливал. Садил тебе ён, поливал Селивон. Селивонова жена при дорозе жила, русу косу чесала, приговаривала: «Ты расти, моя коса, до шалкова пояса, до червона сапога». Як ехали бояре семи город городами, як убачили дівчонку, спонаравилася, разрумянилася. Ой, румяна, румяна, ой, бялява, белява. Тетка, тетка, ты дашь нам хрена? Не, ще не дам, я же совсем маленький, хай подрасте. Ой, хрен ты мой хрен, садовой, яровой, иль не я ж тебе садил, иль не я ж поливал. Тетка, тетка, ты дашь нам хрена уже? Забирайте, уже вырос. Ой, спасибо. Ого, какой вырастили. Буде хрен, а хрену хай буде і чарка, і шкварка, і всім здоров'я, крепкого-крепкого. Памятаеце, сёння мы ў старым сяле вёсцы Веткаўскага раёна. Асаблівай падставай для гонару калісьці з'яўляўся конезавод «Нёманскі», створаны тут 21 чэрвеня 1921 года. Так што сёлета 100 гадоў са дня яго заснавання. Першапачаткова завод камплектаваўся чыстакроўнымі рысакамі, пазней завезлі ламавікоў. Падчас вайны ён быў амаль цалкам зруйнаваны. Частку пагалоўя вывезлі ў Расію, а частку племянных коней звезлі ў Германію. Пасля вайны завод аднавілі і ўкамплектавалі амерыканскімі і рускімі рысакамі. Спасибо, спасибо, Алик, это было здорово. Мне кажется, получилась такая песня, которая доносит до людей историю. Это очень интересно, когда песня сама по себе является историей, и ты великолепно справился с этой задачей. Интересная песня, когда попадается, и тем более такая, можно сказать, исторически сложившаяся, и когда ты к ней подошел с позиции, а как она вот сегодня зазвучала бы, необычно, неординарно интересно, и плюс хорошая аранжировка. Я благодарен. Хорошо, большое спасибо народному коллективу за то, что сохранили и донесли до нас оригинал. Тебе спасибо за твое личное прочтение. Вось і завершылі чараваць над новым абліччам народныя песні кампазітар Сяргей Сухамлін і спявак Альберт Скараход. Зрэшты, у мінулым і наша супольная вандроўка на карагод сена ў старое сяло Веткаўскага раёна. Зараз слухаем рэкруцкую «Ой, поля, мои поля» і сустракаемся праз тыдзень. Паедзем ва Урыцкае Гомельскага раёна, каб разам зладзіць абрад «Багач». І, натуральна, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі, песнямі ў нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Ой, поля, мои поля, вы широкие поля, як на вас на полях, ды ураджаю няма. Толькі выросла одна кучаравая вярба, як пад той, пад вярбой солдат убитый ляжаў. Ён убит и не убит, весь пораненный, в головах у яго крест дубовы ляжаў, а ў нагах у яго конь вороны стаяў. Ой, ты конь, ты мой конь, ты товарищ родной. Ты ляти, мой конь, на радзіму домой. Не скажи, мой конь, что я убитый ляжу. А скажи, ты мой конь, что женатый хожу, а женила мяне пуля быстрая, а женила мяне пуля быстрая, обвенчала мяне сабля вострая, обвенчала мяне сабля вострая. Ой, поля, мои поля, вы широкие поля, як на вас на полях, ды ураджаю няма. Грабем. Хороший хрен. Поехали. Не знаю. Пишем. Хорошо, что у нас не возникало с тобой конфликтов во время работы над этой песней.